Святая Дева Мария, просим, смоли за нас Сына, веди дорогой до неба, добрыми быть научи, добрыми быть научи. Припавши до Твоих ног, мы стоим у полной покоры, жалеем за грехи наши, за все учинки свои. Святая Дева Мария, просим, моли за нас Сына, веди дорогой до неба, добрыми быть научи, добрыми быть научи. Святая Дева Мария, просим, моли за нас Сына, веди дорогой до неба, добрыми быть научи, добрыми быть научи. Ты наисвятейшая Дева, наша завжди королева, наипригожейшая кветка, будем хвалить мы Тебе. Святая Дева Мария, просим, моли за нас Сына, веди дорогой до неба, добрыми быть научи, добрыми быть научи. Святая Дева Мария, просим, моли за нас Сына, веди дорогой до неба, добрыми быть научи, добрыми быть научи. Ты за собою нас ведешь, где клича Бог, о Мария, и мы с тобою Ему честь тут отдаем, о Мария. Амин. Пан з вами. И с Духом Твоим. Благословлена та Мария, бо насіла Створителя світу, Ти народила того, хто створив Тебе. Розпочинаємо, дорогі брати і сестри, святую імшу у гэты суботнішні вечір, коли ми віддаємо честь і пошану Матці Божої, тая, яка стояла під крижом, тая, яка сталася для нас Маці, тая, праз якую ми можемо собі випросити усілякі потрібні ласки, необхідні для нашого щоденного життя. А особливий спосіб молимося ми у інтенції гэтай святой мши складковой. Молимся об здоровье и опеце Матці Божией для Євгена Жуковского. Подяка Матці Божией за отрыманные ласки и за прожитые 30 годов от Антония с просьбой об дальнейшей опеце для его и его семьи.
Молимся об счастливом подорожье и заступництва Маті Божией с просьбой об так само ласце здоровья, души и тела для семьи Ляховских. Молимся об опеце Маті Божией, обороны от злого, исполнения воли Божией для Вольги. Так само будем свідками хросту этого дитяті. Тому, дорогие батьки, питаюся вас, якое ім'я ви вибрали для свого дитяті. Чого ви просите костел Божий для Артема? Дорогие батьки, просячи хросту для вашого дитяті, ці усвідомляєте ви, що приймаєте на себе обов'язок виховувати його у віри, каб, заховуючи Божі заповіді, яно любила Бога і ближнього, як нас навчив Ісус Христос. А ви, хростні, ці готові допомагати батькам этого дитяті виконувати їх обов'язок. Артем, християнская супольность приймає себе з великою радістю, ад її ім'я позначають себе знаком крижа, а після гэтым же знаком Христозбавцы себе позначать батьки и хростные. Молимся. Милосердний Боже, сьогодні ми з радістю ушановуємо найсвятейшу Маті Твоєго Сина. Просим проси її заступництво, допоможи нам у слабості нашій, как ми, покинувши свої грехи, могли удосконалиться у цнотах. Проспана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой живи во водарить уедности Духа Святого, Бог празуси веки вечные. Амен. Читання книги Быцця. Калі Ісаак састарыўся і аслабіў зрок вачэй ягоных, што не мог бачыць, паклікаў старэйшага сына свайго Ізава і сказаў яму: «Сыне мой». Той адказаў яму: «Вось я». Ён сказаў: «Вось я састарыўся, не ведаю ні о смерці маёй. Возьми цяпер зброю сваю, каўчан твой і лук твой, выйди в поле и упалюй мне дзячыны. Сготуй мне смачную справу, якую я люблю, и принеси мне есть. Каб благословила тебе душа моя, перш чем я помру». Ребека ж чула, як говорил Исаак сыну своему Изаву, и пошел Изав у поле, каб упаляваць і прынесці дзячыны. А Ребека узяла багатую вопратку старэйшага сына свайго Ізава, якая была у яе ў доме, апранула малодшага сына свайго Якуба на рукі ж яго, і гладкую шыю яго яна надзела скуру козлянята, дала смачную справу і хлеб, якая зготовала у руку Якуба сыну свайму. Ён увайшоў да бацькі свайго і сказаў: «Отец мой». Той адказаў: «Вось я». «Хто ты, сыне мой?» Якуб сказаў бацьку свайму: «Я Ізаў, першанец твой. Я зрабіў, як ты сказаў мне. Устань, сядь і з'еш дзячыны маёй, каб благословила мяне душа твоя». І сказаў Ісаак сыну свайму: «Як ты так хутка знайшоў
сыне мой. Той отказал: бо Пан Бог твой послал мне насустрач и сказал Исаак Якубу: подойди, я докрануся до тебе, сыне мой, ти ты, сын мой, Ізау, ти не. Якуб подошел до Ісава, отца своего, и он обмацал его и сказал: голос гэты, голос Якуба, а руки гэтые, руки Ізава. И не познал его, бо руки его были волосатые, як руки Ізава, брата Ягонова, и благословил его, и сказал: ты сын мой, Ізау? И он отказал: я. Исаак сказал: подай мне, я съем дячины сына моего, как благословила тебе душа моя. Якуб подал ему, и он ел. Принес ему так само вина, и он пил. Исаак, батька Ягоный, сказал ему: подойди, поцелуй меня, сыне мой. Той подошел и поцеловал его, и пошел он пах в опротке его, и благословил его, кажучи: гляди, пах сына моего, як пах поля, якое благословил Пан. Нехай дасть тебе Бог от росы небесной и от туши земли, и шмат хлеба и вина. Нехай служать тебе племена, нехай поклонятся тебе народы, будь господаром над братами твоими, и нехай поклонятся тебе сыны мати твоей. Кто будет тебе проклинать, той будет проклятый. Кто будет тебе благословлять, той будет благословленный. Это Слово Божие. Дякую тобі, Боже. Хвалите Пана, бо Он добрим. Хвалите Пана, бо Он добрым. Хвалите ім'я Пана, хвалите слуги Пана, что стоите в доме Пана, на дядинцах дому нашего Бога. Хвалите Пана, бо Он добрый. Хвалите Пана, бо Он добрый. Співайте імені Його, бо это приємно. Бо Пан вибрав собі Якуба, Ізраїль во власність свою. Хвалите Пана, бо Он добрый, бо я ведаю, что Пан великий, Пан ваш понад усіми богами. Усё, что хоче Пан учинить на небе и на землі, на морі і во всіх глибинях. Хвалите Пана, бо Он добрий. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Овечки мои слухають голос мой, и я ведаю их, и они идут за мною, каже Пан. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія паводле Матвея. Хвала Тебе, Пане. У той час вучні Яна прийшли до Єзуса і сказали: чому ми і фарисеї постим шмат, а твої вучні не постять? А Єзус отказав їм: ці можуть бути у жалобі гості весілля, покуль з іми молоді, але прийдуть дні,
калі будзе забраны ад іх малады, і тады будуць пасціць. Ніхто не прышывае латы з нябеленага палатна на старую вопратку, бо прышытая рве вопратку, і дзірка робіцца яшчэ горшай. І не ўліваюць таксама маладое віно ў старыя мяхі, інакш разрываюцца мяхі, і віно выліваецца, і мяхі псуюцца. Але маладое віно уліваюць у новыя мяхі, тады захоўваецца і тое, і другое. Гэта слова Пана. Присядьте на хвилинку. Умиловану Христе Пану, брати і сестри, Ісус Христос з'являється нашим Богом, Мессией, Откупителем, Наставником. Сьогодні Ісус Христос для нашого духовного, скажем так, узросту, для нашої, скажем так, развіцця віри і так само асаблівих адносінаў паміж намі і Богом, припоминає нам, своїм дітям, у Пану Богу, значення посту. Скажем так, припоминаючи Писання на картах Старого і Нового Тестаменту, тематика посту, і вона була вельми важная. Отдавалася значная роля менавіта дзеля, скажем так, такой падзякі Пану Богу, дзеля таго, напрыклад, каб задаць учынення, перапрашэнне, быў такі пост, устрыманне ад мясных страваў, а таксама, як, скажем так, такой малітвай была просьбы. Таксама у Новым Тестаменце Ісус Христос, Ён падкрэсліў таксама важнасць посту. Але таксама і нагадваецца для нас тое, што, на жаль, выглядае ў вачах людскіх бессэнсоўна, ці увогуле узнікаюць розныя негатыўныя пачуцці, тое з'яўляецца ў вачах шляхетным і добрым. Так і адбываецца з пастом. На жаль, сёння многія людзі не разумеюць тэматыку посту, навошта ён патрэбен, навошта мы сабе абмяжоўваем у нечым, ці увогуле мы не яму. На жаль, сучасны чалавек усё больш і больш у ягоным паняцці і разуменні тое, што пост – гэта дыета. Хоць на самой справе мы добра ведаем тое, што дыета – гэта карысць для здароўя і для цела, а пост – гэта карысна для нашай перад усім, для нашай душы. І з гэтым меркаваннем тое, што пост – гэта дыета, чалавек, ён ідзе па сваім жыцці, не ведаючы і нават блукаючы ў гэтым разуменні. Перадусім, мае дарагія браты і сёстры, пост – гэта падзяка Пану Богу за тое, што Ён памёр на крыжы дзеля нашага збаўлення, за тое, што Ён прыняў на сабе сваім целам гнеў Божы за ўсе нашы грахі, якія мы
виконуємо, якими ми ображаємо святое обличчя Пана Бога. Пост – гэта таксама перад усім праца наша духоўная дзеля нашага збаўлення, дзякуючы якой мы умацоўваем сваю волю. Таксама пост – гэта абяцанне, бо самі добра ведаем тое, што пост – гэта толькі мы сябе абмяжоўваем у ежы, у мясных стравах. Бо у нашых братоў праваслаўных пост гэта, таксама ён трошечку адрозніваецца ад нашага. Там таксама ёсць дні, якія пад забаронай і рыба, і малочныя прадукты, і яйкі. У нас пост ён адрозніваецца толькі якасцю і часам і колькасцю. Якасць – мы адмоўліваемся ад мясных страваў, а колькасцю, напрыклад, калі прыпадае колькасны пост, мы толькі яму адзін раз дасыта і 2 лёгкія пасілкі. І нягледзячы на гэта такія абмежаванні нашага, скажем так, ахвяры падзякі Пану Богу, чалавек ён заўсёды, нягледзячы на свае слабасці, і гэтага не можа вытрымаць з-за розных момантаў, з розных прычын і гэтак далей. Таму, дарагія браты і сёстры, варта таксама памятаць пра тое, што часта мы, скажем так, памылкова думаем тое, што трэба посціць толькі тады, калі прыходзіць пост перад Раством або перад Вялікаднем. Але мы посцім ва ўсе пятніцы усяго года, усяго календарнага года. Безумоўна, ёсць выключэнні, калі пятнічны пост ён не абавязвае. Таксама трэба сябе, мае дарагія браты і сёстры, усвядоміць тое, што пост – гэта нашая ахвяра і нашая падзяка Пану Богу за нашае збаўленне, за тое, што Езус прыняў цела людское, прыйшоў на гэты свет дзеля нашага збаўлення, дзеля нашага адкуплення, дзеля таго, каб нас, грэшных, паяднаць з Богам Айцом. Таму, безумоўна, пост, ён таксама выхоўвае нас у духоўным сэнсе. Дзякуючы посту мы можам узрастаць у веры, узрастаць духоўна, а таксама дзякуючы гэтым абмежаванням і нашым, скажем так, устрыманню мы можам на многія рэчы глядзець з іншага боку. Дзякуючы пасту таксама мы можам у сабе выхоўваць добрае і праўдзівае сумленне, якое неабходна для нас, каб адрозніваць дабро ад зла. Таму, дарагія браты і сёстры, жадаю вам, каб мы ў сваім жыцці каб мы не занядбоўвалі пятнічны пост. Паўстанем. Просім Езуса Хрыста быць міласэрным да гэтага дзіцяці, да яго бацькоў хросных і ўсіх ахрышчаных. Молімся, каб з вады і Духа Святога гэтае дзіця дарадзілася да жыцця вечнага. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся, каб яно стала жывым членам Твайго святога касцёла,
Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся, каб яно магло слухаць Твоё святое Євангелля. Цябе просім. Молімся, каб яно з радасцю магло удзельнічаць у Твоёй ахвярнай гасціне. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся, каб яно любіла Бога і ближнього, як Ти навучыў нас. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся, каб навучанае словамі і прыкладам хрысціянаў, яно ўзрастала ў святасці і мудрасці. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся, каб усе Твои вучні захоўвалі адзінства веры і любові. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Святая Марія, Маці Божая, святый Яне Хрестителю, святый Юзефе, святый Михаиле Арханёле, святые Петра и Пауле, усе святые Божия, усемагутны вечны Божа, Ты паслаў у свет свайго Сына, каб Ён адхіліў ад нас моц сатаны духа няправеднасці, ад чалавека вызваленага з цемры, перанёс у цудоўнае валадарства Твайго святла. Пакорна молім Цябе, каб Ты, вызваліўшы гэтае дзіця ад першароднага граху, учыніў яго святыняй Тваёй велічы і месцам прабывання Духа Святога. Праз Хрыста Пана нашага, няхай абараняе Цябе моц Хрыста Збаўцы, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Молімся, дарагія браты і сёстры, каб Пан Бог усемагутны адарыў гэтае дзіця новым жыццём з вады і Духа Святога. Наваскавейшы Ойча, Ты учыніў, што з крыніцы хросту забруіла ў нас новае жыццё Тваіх дзяцей. Хвала Табе навекі. Хвала Табе навекі. Божа, Ты ўсіх ахрышчаных з вады і Духа Святога яднаеш у Тваім Сыне Езусе Хрысце, каб былі адным народам. Хвала Табе навекі. Хвала Табе навекі. Божа, Ты праз Духа Тваёй любові, якога уліў у наše сэрцы, вызваляеш нас, каб мы радаваліся ў Тваім супакоі. Хвала Табе навекі. Хвала Табе навекі. Божа, Ты выбіраеш ахрышчаных, каб яны з радасцю абвяшчалі ўсім народам Евангелие Христа Твайго Сына. Хвала Табе навекі. Хвала Табе навекі. Праз таямніцу гэтай асвечанай вады спашлі ласку духоўнага адраджэння Твайму слузе Арцёму, якога у веры Касцёла Ты паклікаў да хросту, каб ён меў жыццё вечнае. Праз Хрыста Пана нашага. Амен. Дарагія бацькі і хросныя, праз сакрамент хросту прынесены вамі дзіця, атрымай як дар Божа любові новае жыццё з вады і Духа Святога. Старайцеся выхоўваць яго ў веры так, каб гэтае боскае жыццё было захаванае ад заразы граху і магло няспынна ўзрастаць у вашым дзіцяці. Калі ж вы, кіраваныя вашай верай, гатовыя прыняць на сябе гэты абавязак, то, узгадваючы свой уласны хрост, адрачыцеся ад граху і вызнайце веру ў Езуса Хрыста, бо гэта вера Касцёла, у якой прыме хрост вашае дзіця. Ці выракаецеся граху, каб жыць у свабодзе дзяцей Божых? Выракаемся. Ці выракаецеся ўсяго, што вядзе да зла, каб грэх не панаваў над вамі? Ці выракаецеся сатаны, галоўнай прычыны граху? А цяпер ці верыце? Ці верыце ў Бога Отца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі?
Ці вірите у Єсуса Христа, Сина Його одинародного, Пана нашого, народженого з Деви Марії, замученого і похованого, який воскрес померлих і сидить праворуч Отця. Ці вірите у Духа Святого, святий Костел католицький, єдність святих, відпущення гріхів, у воскрешення тіла і життя вічне. Гэта наша вера, гэта вера Костела, визнаваць якую наш гонор у Єсусі Христе, Пану нашим. Амен. Ці хочаце, каб Артем прийняв хрест у віри Костела, якую ми усі разом з вами тільки що визнали? Приглашаю. Артем, я тебя крещу в имя Отца и Сына и Духа Святого. Слава Отцу и Сыну и Духу Святому. Усімагутний Бог, Отець Пана нашого Єсуса Христа, який визволив Тебе від греху і одрадив з води і Духа Святого, сам намашає Тебе хризмом збавлення, каб Ти, долучений до Його народа, пробивав у Христі святору пророку і владару на життя вічне. Амен. Артем, ты стал новым створением и апрануўся у Христа. Няхай гэтае белае адзенне будзе для Тебе знаком годности дзіцяці Божага. З дапамогаю слова і прыкладу близких нясе незабруджанай у жыццё вечнае. Примите святло Христа. Все беремся правой рукой. Вам, бацькі і хросныя, давяраецца падтрымліваць гэтае святло, каб вашае дзіця, асветленае Христом, заўсёды паводзіў сябе як дзіця святла і, трываючы ў веры, магло выйсці насустрач прыходзячаму Пану разам з усімі святымі ў небе. Вы, ахрышчаныя ў Христе, у Христа прануліся. Аллилуйя, аллилуйя. Гасім свечку. Гэтую свечку мы захоўваем на першую камунію вашага дзіцяці. Маті Божою ти почуй, я є голос клича нас, хай син серці перемінить наші у гетий час. Зробіть, що вам каже син, увособьте віру чин, Слово Божие хай стане тілом у кожним з нас. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу імя Своего, а так само на користь нам и усяму Костелу Святому.
Спрадвечны Боже, даючи пашану Маці Твайго Сына покорно Цябе просім, нехай святая ахвяра, якую мы Табе складаем, праз ласку Твою учиніць нас самих для Табе вечным даром, праз Христа Пана нашага. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. У гору серці, Узносим их до Пана. подякуєм Пану Богу нашому. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта справядліва, слушна і збавенна, каб мы праслаўляць Цябе, Божа, за цуды, якія Ты учыніў у сваіх святых, аддаючы пашану свяцейшай Панне Марыі, і складаем падзяку за Тваю дабрыню і велічаем Цябе словамі яе гімна. Вялікія справы Ты учыніў на ўсёй зямлі, і сваю міласэрнасць распасцёр на ўсе пакаленні. Ты глянуў на пакору сваёй слугі і праз яе спаслаў людзям збаўцу Езуса Хрыста, Твайго Сына і нашага Пана. Праз яго Тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце, ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаем Твое воскресенье и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчынена згоднымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Покорно молим Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго у любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам,
і усім духовенствам. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули у надію на воскрешення, і про усіх, хто Твоя ласка дійшов з гэтага світу, і дозволь їм убачити святло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб ми заслужили удел у житті вічним, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панною Марією, со святим Юсифом і обранником, со святими апостолами і усіми святими, які спрадвеку подавалися Тобі, каб з ними ми хвалили і прославляли Тебе, про Сина Твоєго, Єсуса Христа. Прас Христа с Христом і у Христе, Тобі, Боже Отче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Называемся детьми Божьими, ими изъявляемся, тому осмеливаемся казать. Отче наш, Который есть в небе, святися имя Твое. будь воля Твоя, як у небі, так і на землі. Хлеба нашого щоденного дай нам сьогодні, і отпусти нам провини наші, як і ми отпускаємо виноватим нашим, і не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дні наші, да поможи нам у милосердності Твоєї, каб ми були завсюди вольні від граху і заховані від усілякого неспокою, чекали сповнення щасливої надії і прийстя збавця нашого Єсуса Христа. Бо Бо Твоє владарство і моць і хвала навіки. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм: супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наші, але на віру Костьола Твоєго, і будь ласкавий згодно з Твоєю волею, одарить його супокоєм і єдністю, які живеш і владариш на віки вічні. Амен. Супокой Пана нехай завсюди буде з вами. І з Духом Твоїм. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословлене, покликане на вечеру ягоную. Пані, я не варты, каб Ти войшов до мене, але скажи тільки слово, і буде здоровлена душа моя. Пред Паном Бо нашим станьмо на колени, честь найвищейшу дай Йому люд вірний, моцая
радостью спогляну праз таямницу слова утілаўлення, даў свайго сына грэшным на збаўленне. Збаўцы ахвяра надалей трывае, у Эўхарыстыі Езус прабывае, боскі вучитель запаведаў вучням, каб дар збаўлення стала несці людзям. Молимся. Милосердный Боже, даючи пашану Маці Твоего Сына, мы приняли сакрамент вечного збавлення. Просим Тебе щодро, надзяли нас усіми потребними ласками, каб мы неспинно удосконаливалися у христианских цнотах, праз Христа Пана нашого. Дякуємо всім за супольну молитву. Після благословлення ще помолимося молитвами до Матці Божої. Пан з вами. И с Духом Твоим. Пан Бог, усемогутний, який праз народження Свого Сина у часі наповнює світ радостю, нехай благословить гета новохрещене дитя, кап'яного усім було подобним до Христа. Пан Бог, усемогутний, який дає дар життя на землі і у небі, нехай ласкаво благословить батьку і маті гетого дитяті, каб так, як тепер дякую за отримане потомство, яни завсюди були вдячні Богу разом со своїм дитям. Амин. Пан Бог, усемогутний, який одрадзив нас з води Духа Святого до вічного життя, нехай щодро благословить гетих вірних своїх, каб яни завсюди і усюди утворали живу єдне з усім народом Божим. Амин. Нехай благословить вас Бог усемогутний, Отець і Син і Дух Святий. Идите в супокої Христа. Дякуем Пану Богу. Gwiazdo śliczna wspaniała, Częstochowska Maryja, do Ciebie się uciekamy, o Maryja, Maryja, do Ciebie się uciekamy, o Maryja, Maryja. Słyszeliśmy wdzięczny głos, jak Maryja woła nas. Pójdźcie do mnie, moje dzieci, przyszedł czas, ach, przyszedł czas. Pójdźcie do mnie, moje dzieci, przyszedł czas, ach, przyszedł czas. Panie Jezu Chryste, obecny wśród nas w Najświętszym Sakramencie ołtarza, żywy i prawdziwy, jak byłeś obecny w swym ziemskim życiu w domu nazaretańskim. Dzisiaj oddajemy hołd Matce Bożej. Nie tylko my,
ale i cała przyroda okryte zielenią i kwiatami. Wszystko, co żyje, chwali Maryję. Pozwól więc, że i my w tych modlitwach wobec Ciebie zwróćmy się do Twojej i naszej Matki, aby ją szczególnie uczcić i z jej pomocą uprosić Twoich łask. Będziemy powtarzać przestawiennictwo Maryi, wysłuchaj nas, Panie. Aby Kościół Twój, tak jak ona, przepełniony był miłością do Ciebie. Aby Ojciec Święty cieszył się dobrym zdrowiem i stałą opieką Matki Bożej. Abyśmy dochowali Bogu wierności przez życie zgodne z Ewangelią. Aby nasze rodziny żyły w zgodzie i wzajemnej miłości. Abyśmy my przez nabożeństwo do Matki Bożej wzrastali w wierze. Aby wszystkie matki szczegły miłości i świętości swoich rodzin. Aby matki oczekujące narodzenie dziecka mogli się cieszyć z narodzin nowego życia. Aby wszyscy potrzebujący pomocy znaleźli wyciągniętą do nich pomocną dłoń. Panie Jezu Chryste, dzisiaj w Twojej obecności, jak również przed cudownym wizerunkiem naszej Matki Maryi, zanosimy nasze modlitwy, ufając, że Maryja przedstawi je Tobie, a Ty je wysłuchasz. Modlimy się w tych prośbach i intencjach, z którymi przychodzimy w naszych sercach, jak również modlimy się w tych, których my przedstawiliśmy na tym mszy świętej, об здоров'ї і опіці Матці Божої для Євгена Жуковського. Подяка Матці Божої за тримані ласки и за прожитые 30 годов от Антония с просьбой об дальнейшей опеце и заступництва для его и его семьи. Молимся об счастливом подорожжі, заступництва Матці Божої, об ласці здоров'я для семьи Ляховских, об опеце Матці Божией, обороны от злого и исполнении воли Божией для Вольги. Под Твою оборону. Wami racz nie gardzić, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawić. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Maryja Pani Jasnogórska, Módl się za nami. Maryja Pani Jasnogórska, Módl się za nami. Maryja Pani Jasnogórska. Módl się za nami. I my też zgromadzeni poglądajmy Marii, czyste serca Bożej Matce darujmy, ach darujmy, czyste serca Bożej Matce darujmy, ach darujmy. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament,
prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Ty, Michale, Archaniele, broni nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha. Bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.